Вітаю, шановне господарство. У эфире короткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Былы кіраўнік дзяржаўнага каналу СТВ, а цяпер намеснік гендырэктара агентства Мінск Новасці Кірыл Казакоў заявіў, што гатовы расстраляць Мікіту Мелказёрава. Таксама ён прапанаваў увесці ў Беларусі сталінскія рэпрэсіўныя суды тройкі. Да пагрозаў далучыўся Губазік. У неафіцыйным тэлеграм-канале сілавікі размесцілі пост пра завядзенне крымінальнай справы і напісалі, што ператрусы і допыты родных блогера будуць праведзеныя, цытата, з асаблівай заўзятасцю. Пагражаюць Мелказёраву і так званым кватэрным пытаннем. Губазік часта граміць кватэры людзей і здымае гэта на відэа. Абурэнне сілавікоў і дзяржаўных дзеячаў выклікала тое, што Мелказёраў назваў савецкага партыйнага дзеяча Пантелеймона Панамарэнку, цытата, кавалкам лайна. Смяротная аварыя ў Талачынскім раёне. Загінулі 44-гадовая жанчына і яе 21-гадовы сын. Яны былі пасажырамі легкавога аўтамабіля Volkswagen, які сутыкнуўся з фурай. ДТЗ здарылася на аўтадарозе М1. Паводле папярэдняй інфармацыі МУЗ, 54-гадовы кіроўца Volkswagen заснуў за стырном. У выніку урэзаўся ў папутны грузавік. У апошнія дні на дарогах Беларусі адбылося адразу некалькі аварыяў з ахвярамі. Гэтай ноччу расійскія войскі ізноў атакавалі ўкраіну ударнымі беспілотнікамі. Са 132 дронаў супрацьпаветраная абарона ЗСУ збіла 88. У розных вобласцях пацярпела інфраструктура, аўтамабілі і дамы. У Кіеве аскепкі расійскіх дронаў трапілі ў дзіцячую паліклініку. Ёсць загінулыя і параненыя. Тым часам трыдзейныя атамныя электрастанцыі ўкраіны Хмяльніцкая, Ровенская і Паўднёваўкраінская знізілі аб'ём вытворчасці электраэнергіі. Гэта адбылося пасля папярэдняй маштабнай ракетнай атакі Расіі. Па ўсёй Украіне ўвялі графікі адключэння электраэнергіі. У Тбілісі паліцыя разагнала пратэстоўцаў. Сутыкненні ў цэнтры грузінскай сталіцы працягваліся ўсю ноч. Супраць удзельнікаў акцыі пратэсту сілавікі ўжылі вадамёты і слезацечны газ. Затрымалі больш за 40 чалавек. Пратэсты ў Тбілісі сталі адказам на заяву прэм'ер-міністра Грузіі Іраклія Кабахідзе пра перанос перамоваў аб уступленні ў еўрапейскі звяз да канца 2028 года. Тысячы пратэстоўцаў сабраліся ў некалькіх месцах грузінскай сталіцы, у тым ліку каля офісу кіроўнай партыі «Грузінская мара» і каля будынку парламенту на праспекце Руставелі. Міністр абароны Расіі з неанансаваным візітам у Пхеньяне. Андрэй Белавусаў падчас перамоваў з міністрам абароны КНДР Ногван Чхолем заявіў пра пашырэнне ваеннай супрацы з Паўночнай Карэяй. У сваю чаргу паўночнакарэйскі міністр назваў візіт Белавусава ключавым момантам у справе ўмацавання абароназдольнасці і гарантавання бяспекі дзвюх краінаў. Візіт праходзіць на фоне паведамленняў аб пастаўках паўночнакарэйскага ўзбраення Расіі для вайны ва ўкраіне, а таксама аб удзеле падраздзяленняў КНДР у баявых дзеяннях у Курскай вобласці Расіі. 100 вакансіяў на аднаго беспрацоўнага. Гэтак выглядае рынак працы ў Менску. Попыт на працаўнікоў у сталіцы расце апошнія 5 гадоў. Пра гэта паведаміла агентства Мінск Новасці намесніца старшыні Менскага аб'яднання арганізацыяў прафсаюзаў Ірына Міронова. Найбольш патрабуюць работнікаў арганізацыі прамысловасці, аховы здароўя і сацыяльных паслуг, адукацыі, будаўніцтва, гандлю і транспарту. Пры гэтым узровень зарэгістраванага беспрацоўя ў Менску самы нізкі ў краіне. На філалагічным факультэце БДУ хочуць адкрыць новую спецыяльнасць – пісьменнік. Пра гэта ў інтэрв'ю выданню «Рэспубліка» распавёў дэкан філфаку Сергей Важнік. А праз год-два на факультэце мае з'явіцца лічбавая філалогія. Тут будуць рыхтаваць спецыялістаў, якія, сярод іншага, зоймуцца стварэннем электронных адукацыйных рэсурсаў. Акрамя таго, Важнік апавёў, што самы вялікі конкурс апошнія 5 гадоў на кітайскую і англійскую філалогію. А вось трэцяе месца пастаянна мяняецца. Сёлета на ім аказалася італьянская філалогія, а летась французская. Аўстралія забароніць дзецям да 16 гадоў карыстацца сацыяльнымі сеткамі. Адпаведны закон прыняў Сенат, верхняя палата аўстралійскага парламенту. За парушэнне забароны штрафаваць будуць сацсеткі. Для падлеткаў, калі тыя самі абыдуць абмежаванне, пакаранне не прадугледжанае.
Якія менавіта платформы трапяць пад забарону, закон не згадвае. Пералік мае вызначыць міністр сувязі Аўстраліі. Многія бацькі выступаюць за такую забарону, крытыкі закону сумняюцца, што яго выкананне можна будзе адсачыць. Таксама іх турбуе, ці не прывядзе новы закон да сацыяльнай изоляцыі падлеткаў. Чакаецца, што закон, які, як лічыцца, уводзіць самыя строгія ў свеце абмежаванні, набудзе моц не раней, чым праз год. Сёння чорная пятніца, дзень вялікіх зніжак і пакупніцкага ажыятажу. Традыцыя з'явілася ў Злучаных Штатах у сярэдзіне мінулага стагоддзя. Назва распродажы Black Friday звязана з тым, што ў гэты дзень крамы выходзілі ў чорнае, што значыць у прыбытак. На найлепшыя прапановы ад гаджэтаў да адзення палююць мільёны людзей па ўсім свеце. Аднак ёсць выключэнні. Да прыкладу, у Паўночнай Карэі чорная пятніца афіцыйна не праводзіцца. Наступны ж тыдзень пачнецца з кіберпанядзелку. Гэта онлайн-альтэрнатыва чорнай пятніцы, калі інтэрнэт-крамы прапануюць не менш прывабныя зніжкі. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Заахвочваю таксама чытаць Белсат, Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. У мяне на гэтым ўсё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Вынікі дня глядзіце вечарам у аб'ектыве.